Мне здаецца, што я ўжо болей не я. Ад здзіўлення і дыхаць не ведаю я. Без прасторы ў часе канчаецца дзень. Разлятаюцца сумныя рэшткі надзей. Без прасторы ў часе канчаецца дзень. Разлятаются сумные рештки надей. Литературные ночи с Василем. Усіх вітаю, усім прывітанне. Сёння літаратурныя ночы з Васілём і не толькі з Васілём. З вами, з намі, з усімі намі працуе цудоўная артыстка Алена Баярова, а за пультам гукарэжысэра працуе Павел. О, спадарня Алена, так, прывітайцеся. Вітаю усіх. Вось. Добрай ночы. Так, сёння у Алены добры настрой, яна усміхаецца. А чаму усміхаецца? Таму што мы будзем гаварыць пра любімага яе героя. І гэты герой выдатнейшы тэатральны дзеяч. Сённяшні наш герой яркі, артыстычны, смелы, творча нечаканы. І завуць яго Францішак Аляхновіч. Хто ён быў? О, кім ён толькі не быў. Пра Аляхновіча можна сказаць, што гэта быў сапраўдны чалавек эпохі адраджэння. Таму што, вот толькі уявіце, ён адзін з пачынальнікаў беларускага прафесійнага тэатра, ён стваральнік айчыннага кабарэ, ён пачынальнік гарадской айчыннай драматургіі, пачынальнік беларускага тэатразнаўства і шмат што яшчэ зрабіў. Акрамя таго, гэты унікальны чалавек з'яўляўся драматургам, акторам, тэатральным рэжысёрам, публіцыстам, мастаком, празаікам, і ён быў забаронены ў савецкай Беларусі. За чытанне яго твораў, якія-небудзь там 60-е, 70-е гады, маглі выгнаць з працы, а то і пасадзіць у турму. І вось цікава, за што яго так не любілі савецкія ўлады? І чаму нават ему часам жадалі смерці? Чаму яго доўгія гады не ставілі на сцэне нашых тэатраў і чаму яго п'есы не ставяць зараз? Пра ўсё гэта мы і пагаворым. У нас будзе не проста перадача прысвечана Аляхновічу, гэта будзе сапраўдны радыёсерыял, таму што за адзін выпуск немагчыма пра гэтага яркага дзівоснага драматурга ўсё расказаць. А мы пачынаем. Нарадзіўся наш герой у Вільні. Вільня – гэты цудоўны горад. Вільня – крывіцкая Мекка, як пісаў паэт Владзімір Жылка. І наш герой нарадзіўся ў сям'і скрыпача Караля. Бацька яго, хоць і быў скрыпачом, хоць і лічыўся творчай асобай, але быў не вельмі задаволены. Ён злаваўся на лёс. Бацька марыў стаць геніяльным музыкам, а не пілікаць прымітыўныя мелодыі п'яным гасцям рэстаране. Бацька хацеў, каб яго сын не паўтараў ягоны лёс, каб сын, Францішак, выбраў сабе якую-небудзь сур'ёзную прафесію, але татачка дапусціў памылку. Татачка працаваў у адным з тэатраў, і аднойчы, калі Аляхновічу было 5 гадоў, ён яго прывёў на рэпетыцыю. Аляхновіч пабачыў, што гэта такое, што гэта за фантастычны свет, дзе ставяцца спектаклі, іграюцца розныя дзівосныя ролі, прыдумляюцца унікальныя гісторыі, а рэжысэр, як некі дырыжор, кіруе ўсімі, усе яго слухаюцца. Нашаму герою таксама захацелася стаць такім жа. Яму хацелася ствараць. Яму было нудна ў гэтай рэальнасці, віленскай рэальнасці, у якім ён 5гадовы ўжо хадзіў, яму хацелася чагосьці іншага. Татачка Караль убачыў, што ў сына вочы гараць ад тэатра, і замест того, каб абрадавацца, аддаць яго які-небудзь там віленскі тэатральны гурток, ён яго адразу ж запісаў, калі Аляхновічу ўжо было 6 гадоў, у хіміка-тэхналагічную школу. Але Францішак праявіў выдатны характар. Ён стаў двоечнікам. Ён атрымоўваў двойкі па ўсім апрача малявання. Ён прагульваў школу і прападаў цырку і на кірмашовых тэатральных прадстаўленнях. Дома за гэта былі сваркі, але героя нашага гэта абсалютна не цікавіла. І яму хацелася стаць артыстам. Яму хацелася стаць артыстам вандроўнага тэатра. Яму хацелася ставіць, яму хацелася кіраваць. І он себе адчуваў сапраўдным дырыжорам. І настрой у яго быў такі, як у гэтай мелодыі выдатнага італьянскага кампазітара Ніна Рота.
Бачыце, пачыналася гэта мелодыя вельмі так весела, а завяршылася крыху мінорна, таму што татачка ўсе натхняльныя імкненні свайго сына гасіў. Татачка казаў: ты не павінен быць такім, ты не павінен быць мастаком, ты мусіш мець канкрэтную прафесію. А канкрэтная прафесія гэта якая? Гэта доктар, адвакат, я не ведаю, які-небудзь там дэпутат, палітык, ну штосьці такое, што прыносіць прыбытак. От стаматолог, напрыклад, яны вельмі добра зарабляюць. Я вчора 3 пломбы мне зрабілі за 500 злотых. 500 злотых просто за гадзіну, вось я ўзяў і аддаў. Сам бы хацеў быць стаматолагам, але на вялікі жаль не магу. Вось, таму наш герой натхняўся і не татачкам, і не мамачкай, а сваім дзедам. Менавіта дзед Іван, які быў шляхціцам з-пад Радашковічаў, які кінуў сваю гаспадарку і пераехаў у Вільню, і цешыў віленцаў, цешыў месцішаў сваю дзівоснай ігрой таксама на скрыпцы, іграў на вяселлях, на радзінах, на калядах, на ўсіх всякіх магчымых святах. Дык вось ён прывіў нашаму герою гэтую любоў да авантуры, любоў да мастацтва, любоў да рызыкі. А самае важнае, дзед быў вельмі чалавекам такім вясёлым і жыццярадасным. І он казаў: як бы табе кепска не было, Францішак, будь жыццярадасным, не паказвай свой пануры твар, не будь такім, як твой тата. Паглядзі на тату, ён заўсёды незадаволены, а ты не будь. Які пацукі ў душы цябе не грызлі, не паказвай, што цябе грызуць. Будь радасным. І, дарэчы, менавіта дзед Іван пазнаёміў нашага героя з беларускай паэзіяй. Першы верш, беларускі верш, які пачуў Аляхновіч, гэта быў твор Францішка Багушевіча «Мая дудка». Мы зараз са спадарняй Аленай прачытаем, таму што гэты верш проста натхняў нашага героя на працягу ўсяго свайго жыцця. Вот такі пачатак. Эх, скручу я дудку, такое зайграю, што ўсім будзе чутка ад краю да краю. Ну дык грай же, дудка, каб же была чутка, каб аж вушы драла, каб ты так іграла, каб зямля скакала. Зайграй так вясёла, каб усе ўкола, ўзяўшыся ў бокі, ды пайшлі ў скокі, як віхор у полю, аж выючы з болю. Каб аж рагаталі, а ўсё скакалі, каб скакалі горы, як хваля на моры. Каб скакалі горы, як хваля на моры, які вобраз выдатны. І Аляхновіч хацеў тварыць такія рэчы, такія спектаклі, каб аж горы скакалі ад яго твораў, каб аж хвалі падымаліся, хвалі апладысментаў. Францішак Аляхновіч натхняўся Багушевічам, таму што Багушевіч змог абудзіць хвалю. Менавіта наш гэты адвакат, былы паўстанец, дзякуючы сваім кніжкам, дзякуючы кніжцы «Дудка беларуска», адкуль гэты верш узяты, і дзякуючы прадмове да гэтай кнігі, дзе ён упершыню гісторыі ввогуле нашай планеты заявіў, што ёсць такая беларуская мова, што яна роўная па хараству еўрапейскім іншым мовам, такім як французская, нямецкая, там партугальская ды іншая, так? Што ў нас мусіць быць свая тэрыторыя. Ён першы гэта ўсё сказаў, і сваімі вершамі, і сваёй гэтай такой вось ідэалогіі нацыястваральнай ён якраз і падняў хвалю. Ён падняў хвалю беларускай літаратуры, нацыянальна свядомай літаратуры. Бо каб не Францішак Багушевіч, не было б ні Янкі Купалы, ні Якуба Коласа, ні Алеся Гаруна, ні Максіма Богдановича, ні Лайзы Пашкевіча, наш цётка, ні шмат каго не было б і нашага героя, я думаю, не было б Францішка Аляхновіча. Яму вельмі падабаўся зухаваты настрой Багушевіча, і ён хацеў быць такім жа. Але ён не хацеў быць паэтам, ён не марыў быць літаратарам. Яму хацелася спраўдзіцца ў тым, чаго яшчэ ў нас не было. У нас не было свайго тэатра, і ён хацеў стаць каралём беларускага тэатра. Калі ён сказаў пра гэта сваім бацькам, натуральна, што тата сказаў: «Не, я супраць». Мама сказала: «Ну, можа быць, не трэба, больш мякка». Але герой наш іх, канешне, не паслухаў. Ён уцёк з хаты, ён меў у кішэні 15 рублёў, ну, неблагая сума, значыцца, наш герой умеў капіць. І ён уцёк. Ён спярша паехаў у Кракаў, там крыху павучыўся, затым вучыўся ў Варшаве ў драматычнай школе і лічыўся там лепшым вучням, а затым цэлы сезон з 1907 па 1908 год Аляхновіч працуе ў вандроўнай трупе аднаго з польскіх тэатраў, і гэта была файная для яго школа.
Там ён навучыўся разумець, што трэба публіцы. А публіцы трэба вясёлы спектакль, дынамічная пастаноўка, харызматычны артыст, які можа імправізаваць, які ўмее працаваць з публікай, які ўмее падабацца, да кога ідзе такая энергетыка, што ўсе хочуць быць з табою. Там ён пачаў і ставіць спектаклі. І гэта былі спектаклі вясёлыя, вадывілі, яркія. Там ён іграў п'яніц, таму што публіцы падабаюцца п'яніцы, і затым все гэта ён увасобіў ужо ў беларускіх нашых творах. Але не будзем забегаць наперад. У 1908 годзе Францішак Аляхновіч вяртаецца ў Вільню. І яна памянялася. Ён кінуў Вільню, калі не памыляюся, ў 904 годзе. І тады это яшчэ была такая Вільня, ну не беларуская, б сказаў бы. У 908 все мяняецца. Пасля рэвалюцыі 905 года Мікалай II, напалоханы гэтай самай рэвалюцыяй, даў дазвол на тое, каб так званыя малыя народы маглі ў сваёй мове выдаваць газеты, рабіць тэатры, ну і карацей усяляк культурна развівацца. Беларусы гэта скарысталі. Нашы адраджэнцы, такія як Іван Луцкевіч альбо Вацлаў Івановскі, адразу пачалі тварыць. Вацлаў Івановскі ў 906 годзе зрабіў першае беларускае выдавецтва «Загляне сонца» і ў наша ваконцы. А ў тым жа годзе Іван Луцкевіч здабыў грошы. Іван Луцкевіч умеў файна здабываць грошы. Ён быў археолог, ён быў навуковец, ён быў менеджер, ён быў прадзюсар. Ён здабыў грошы на стварэнне першай беларускай газеты «Наша доля», а затым праз пару нумароў ён ужо пачаў выпускаць і газету «Наша ніва». Дык вось, грунт для нацыянальнага развіцця, для нацыянальнага адраджэння быў. У тым жа 908 годзе Францішак Аляхновіч ужо гартае кніжку паэта, якога он да гэтага не чуў, але гэты паэт яго ўжо натхніў. Гэты паэт называўся Янка Купала. Кніжка называлася «Жалейка». У далейшым Янка Купала стаў для яго адным з тых творцаў, якія натхнялі яго на працягу ўсяго жыцця, але да гэтага мы вернемся. Акрамя сустрэчы з Янкам Купалам, Францішак Аляхновіч сустрэўся з Ігнатам Буйніцкім. Ігнат Буйніцкі стварыў свой тэатр. Этот тэатр быў, праўда, чыста танцавальны. Буйніцкі не вельмі разумеў у драматургічнай рэжысуры, не вельмі чытаў Шекспіра, Мальера. Яго больш цікавілі танцы, яго цікавілі скокі. Ігнат Буйніцкі быў важны тым, што ён проста паказваў шырокай публіцы на цудоўнай такой прафесійнай аснове, паказваў хараство нашых танцаў. Лявоніха, Юрачка, Цярэшка, шмат іншых. Аляхновічу падабаліся гэтыя танцы. І калі ён пабачыў Лявоніху, ён пачаў так скакаць, што Буйніцкі кажа: «Будь маім танцорам». Слухаем гурт песняры, песня «Лявоніха». Лявоніха, Лявоніха моя, дай же
Не, сказаў Аляхновіч, не хачу я танцаваць, я актор, я магу ствараць кабарэ, я магу рабіць цудоўныя гумарыстычныя сцэнкі, я магу аб'яўляць, спадар Ігнат Буйніцкі, я магу аб'яўляць твае танцы так, што публіка будзе іх жадаць з яшчэ большым імпэтам. І ён надаў тэатру Буйніцкага драматычнасці, тэатральнасці. Паміж музычнымі нумарамі Аляхновіч займаўся канферансам, ладзіў дэкламацыю вершаў, ставіў невялічкія перакладныя аднак выдавільна кшталту, але марыў ён пра большае. Аляхновіч хацеў Вільні стварыць вялікае тэатральнае дзейства. Такое дзейство, ведаеце, сінкрытычнае, дзе драматычнае прадстаўленне плаўна перацякала ў пяянне, а спевы гэтак жа плаўна пераходзілі ў імпэтныя скокі. Яго ідэяй зацікавіліся супрацоўнікі нашай Нівы. І вось, 12 лютага 1910 года, гэта важная дата ўстанаўлення нашага прафесійнага тэатра. Дык вось 12 лютага 10 года супольнымі намаганнямі была арганізавана першая беларуская вечарынка, якую правялі ў віленскім клубе чыгуначнікаў, вуліца, як вы ведаеце, Новахерсонская, дом Прозарава, і ўсё гэта адбылася радасць. Пачалася дакладней о 8 гадзіне вечара. Гэта быў сапраўдны пачатак адраджэння беларускага сцэнічнага мастацтва. Там удзельнічаў хор выдатнага польскага кампазітара Людаміла Рагоўскага. Яны спявалі беларускія народныя песні, а танцавальны калектыў Ігната Буйніцкага цешыў усіх сваімі файнымі скокамі. Аляхновіч жа выступіў як пастаноўшчык камедыі украінскага драматурга і стваральніка першага украінскага прафесійнага тэатра Маркі Крапіўніцкага, п'еса па рэвізіі. Адна з самых была папулярных украінскіх п'ес у нашым тэатры пачатку 20-го стагоддзя. Дык вось, у гэтай п'есе ён сыграў галоўную ролю, і спектакль быў вельмі папулярным. Ужо 18 лютага 10 года у нумары 8 нашай Ніве у рэцэнзіі першая беларуская вечарынка адзначалася, што вялікая зала жалезнадорожнага кружка сабрала ў сваіх мурах вялікую грамаду народа. Чутно было беларускую, літоўскую, рускую, польскую мовы. Тысячная грамада чакала чагось новага. І першы раз павінна была паказацца перад шырокім светам народная беларуская душа. Яна павінна была явіцца ў сваіх песнях, танцах, музыцы. Спярша артысты першага беларускага тэатра прадстаўлялі камедыю па рэвізіі, у которой малююцца нашыя парадкі ў воласці, дзе гарэлка пераважвае ўсё. Потым завеса паднялася, выступіў беларускі хор з 46 чалавек. Все яму крычалі «Брава! Біс! Брава, беларусы!» Хору прыйшлося па некалькі разоў пяяць некаторыя песні. А затым на сцэне пачаліся танцы. Лявоніха, Мяцеліца, Юрка, Верабей пад вясковую беларускую музыку. І трэба прызнацца, што ўсё гэта удалося на самую вялікую хвалу. Публіка проста, піша рэцэнзент, адурэла. Усе без канца крычалі «Браво, біс! Браво, біс!» Па 3-4 разы прыходзілася гуляць кожны танец. Адна з самых яркіх была песень, якая ўсім спадабалася. Гэта была песня «Чаму ж мне не пець?» Яе ў далейшым выконваў гурт «Песняры». Песняры, чаму ж мне не пець? Чаму ж мне не пець? Чаму ж не гудзець? Калі ў маёй хатачцы
І сапраўды, чаму ж не пець, чаму ж не гудзець, калі ў Ляхновіча ўсё складваецца файна. Ягоны дэбют прайшоў проста з вялікім імпэтам, з вялікім поспехам. І цяпер ён марыць стварыць свой тэатр. Але, каб ажыццявіць задуманае, патрэбныя, безумоўна, грошы. І Ляхновіч у тым жа 1910 годзе вырашае выдаваць камерцыйны, гумарыстычны польскамоўны часопіс «Перкунас», іншымі словамі «Пярун». І тут нашаму герою не шанцуе. За адзін з артыкулаў Ляхновічу, за насмешку над царом Мікалаем II і за насмешку над бясплотнымі сіламі нябеснымі пагражае турэмнае пакаранне. І наш герой, замест таго, каб ісці да пракурора, які ласкава яму выслаў позву, маўляў, прыйдзіце, мы вас пасадзім. Так вось, наш герой чамусьці не захацеў пайсці да пракурора, а ўцякае ў Аўстра-Венгрыю. І там, пад псеўданімам Юры Монвет, у далейшым ён пад гэтым псеўданімам шмат пісаў розных артыкулаў, апавяданняў, выступаў як артыст. Дык вось, пад псеўданімам Юры Монвет 3 гады гастралюе ў вандроўных польскамоўных тэатрах. Радасці яму, безумоўна, ад гэтага мала, бо ён ужо хоча быць беларускім артыстам. Ён хоча узбагачаць свой талент для беларускай сцэны, не бадзяцца чорт ведама дзе. Але 1913 годзе наступае некая радасць. Радасць гэтая заключаецца ў тым, што Мікалай II, яго прозвішча, як мы ўсе ведаем, Раманаў, ён святкаваў 300-годдзя сваёй фаміліі. І пад гэтую радасць ён аб'явіў амністыю. Кажа, амністыя, амністыя, амністыя. А Ляхновіч пачуў слова «амністыя», абрадаваўся, імгненна, не даіграўшы Атэлла, не дадушыўшы Дэздэмону, яна жывая упершыню засталася, кінуў Аўстра-Венгрыю, прыехаў у Вільню, сказаў: «Всё, пачынаем рабіць, пачынаем тварыць». І пачаў ставіць знакавы культавы твор польскай пісьменніцы Элізы Ажэшкі «Хам». Сам сыграў там галоўную ролю. Усю энергію ён выдаткаваў на гэта хама. У канцы лістапада адбылася прэм'ера. Праўда, Змітрок Бядуля, гэты знакаміты паэт, празаік і вельмі ўедлівы крытык, аблаяў спектакль, сказаўшы, што Ляхновіч не адчувае вёску, як гарадскі чалавек, і не адчувае псіхалогію селяніна. А Ляхновіч не паспеў пакрыўдзіцца на Бядулю, таму што яго паспелі пакрыўдзіць до гэтага. Адыграўшы свой спектакль «Хам», ён атрымаў воплескі, яго паклікаў адзін чалавек і кажа: «А памятаеце, вам 3 гады таму позву даваў?» «Памятаю». «Так вось, давайте да нас, вы арыштаваны». «Пачакайце, які арыштаваны? Амністыя ж, амністыя». «Не, вы разумееце, амністыя за тое, што вы пакрыўдзілі Мікалая II. За гэта амністыя. А вось за тое, што вы пакрыўдзілі бясплотныя сілы нябесныя, а вот за это, прабачце, 9 месяцаў. 9 месяцаў пасядзеце ў лукійскай турме», ласкавым голасам сказаў следчы, і бедны наш Ляхновіч у самым канцы 1913 года сеў у турму. І скажу такую цынічную рэч, разумееце, кепска, жахліва, нельга сядзець у турме, нават у царскай турме. Тым не менш, калі нашы дзеячы сядзелі ў царскай турме, то у іх тады некае нараджалася натхненне. Напрыклад, Якуб Колас у 908 годзе 3 гады сядзеў таксама ў турме, ў менскай турме. Вось і напісаў першы раман у вершах, які называецца «Новая зямля». А Ляхновіч, сеўшы ў турму, ён адтуль выйшаў беларускім драматургам, бо там ён піша першую беларускую п'есу «Жыцця віленскіх рамеснікаў», якая затым стала першым айчынным мюзіклам, і называлася она «На Антокалі». Антоклі — гэта адзін з раёнаў менавіта Вільні. Калі Ляхновіч выходзіць на волю, пачынаецца Першая сусветная вайна. І Вільню займаюць кайзераўскія войскі. Акупацыйныя ўлады дастаткова лаяльна ставіліся да таго, каб беларускія дзеячы развівалі сваю культуру. І гэта актыўна выкарыстоўвае сябар нашага героя, вялікі прыхільнік яго таленту Іван Луцкевіч. Як я ўжо казаў, Луцкевіч — гэта геніяльны менеджер беларускага адраджэння, цудоўны археолог, гісторык, навуковец, які выгадна прадаваў розныя старадаўнія рэчы і на атрыманыя грошы утрымліваў спярша нашу долю, затым газету «Наша Ніва», стварыў першы беларускі музей, а падчас акупацыі, і гэта асабліва важна было для Ляхновіча, Іван Луцкевіч адкрыў 1 чэрвеня 16 года беларускі клуб.
былы рэстаран Нарушевіча. Дык вось, у гэтым самым беларускім клубе Аляхновіч і стварыў першы прафесійны айчынны драматычны тэатр. Аляхновіч развівае вялікую дзейнасць, арганізуе тэатралізаваныя вечарынкі, стварае кабарэ, дзе выступае куплетыстам, аўтарам зонгаў і скетчаў, танцавальных нумароў, робіць гумарыстычныя сцэнкі. Беларускі клуб, дзякуючы старанням Аляхновіча, становіцца адным з самых папулярных месцаў у віленскай публіцы. І прытым не толькі беларускай. Туды хадзілі габрэі, палякі, літоўцы, рускія і іншыя народы слаўнай Вільні. Аляхновіч з кожным знаходзіў супольную мову. Аляхновіч тварыў цудоўныя песні, цудоўныя куплеты, акурат у стылі гэтай песенькі Чарлі Чапліна, якую зараз вы пачуеце. Чарлі Чаплін — бессэнсоўная песенка, створаная на розных мовах свету. Калі ласка. J'ai notre soccofore, j'ai notre citavore, j'ai la toula tilatoire. La spinach o la bouchon, cigarette portobello, siracchi spaghetto, j'ai la toula tilatoire. Signora Pilacina, voulez-vous la teximite? Le zionta sous la cita. Tula wa. C'est mon tia si l'amour, le son tia socrevore. La zonche comme ça, j'ai la peau dilatoire. J'ai notre seule mine, j'ai notre seule cantine. Je laisse trop ça vite, je la tasse dilatoire. C'est notre seule sonde, ci vosse l'autre volta. Les chassis catonta. Tra-la-la-la, tra-la-la. Чулі знакамітую бессэнсоўную песеньку, такая назва. Дык вось, бессэнсоўную песеньку Чарлі Чапліна з фільма «Новыя часы». Аляхновіч, дарэчы, не вельмі любіў кінематограф, але ж Чапліна цаніў і называў блізкім сабе па духу. І гэта праўда, бо як і Чаплін, Аляхновіч быў абсалютным аўтарам у сваіх творах, у сваіх спектаклях. Аляхновіч быў і рэжысёрам, і драматургам, і акторам, і мастаком, і часам музыкам, і спеваком.
З восені 16 года наш герой, акрамя кабарэтных паказаў, пачынае актыўна ставіць спектаклі. Першыя 3 пастаноўкі гэта былі інсцэнізацыі ўжо вядомых для беларускага гледача твораў. 15 кастрычніка 16 года адбываецца прэм'ера спектакля «Хам», уже вядомы ўсім «Хам». Менш чым праз месяц 5 лістапада Аляхновіч ставіць цэлыя 2 рэчы: «У зімовы вечар», «Ажэшкі» і камедыю «Міхалка». Спектаклі публіцы падабаюцца, усе ў захапленні ад тэатра Аляхновіча, але ён на гэтым не хоча спыняцца. Ён гэты час актыўна працуе над сваім самым такім амбітным творам, над першым беларускім мюзіклам «На Антокалі». Ужо на пачатку снежня на старонках адзінай на той час беларускай газеты «Гоман» актыўна пачынае рэкламавацца прэм'ера Аляхновіча «На Антокалі». А рэцэнзент пісаў: «Наша драматычная дружына робіць цяпер пробы орыгінальнай комедыі Аляхновіча «На Антокалі». Пробамі кіруеце, адну з глаўных ралей грае сам аўтар. Камедыя багата ілюстравана музыкай. Мелодыі, якія мы спаткаем у «На Антокалі», гэта мелодыі песень, добра знаёмых у віленскім мешчанскім быце. П'еса Аляхновіча, акрамя таго, што эта рэч дзеецца на тутэйшым віленскім грунце, цікавая яшчэ з таго боку, што ёй выступае на сцэне нашае беларускае дробнае мяшчанства, бо дагэтуль мы бачылі толькі п'есы жыцця сялянства ці дробнай шляхты. У «На Антокалі» выступае больш за 20 асоб, не лічачы хора і статыстаў. Акампанаваць будзе поўны аркестр. І наогул у гэтай п'есе будуць заняты каля 60 асоб. «На Антокалі» будуць іграць на другі дзень каляд, 26-12 у памяшчэнні цырку на Лукіскім пляцу. Так пісалі ў газеце «Гоман» 8 снежня 16 года. Сапраўды гэта быў глобальны спектакль. Ніколі яшчэ ў нас не ігралі мюзіклы, прытым гарадскія мюзіклы, дзе было больш за 60 асобаў, дзе былі танцоры, спевакі, драматычныя артысты. Гэта было нешта ашаламляльнае. І вось 26 снежня адбываецца прэм'ера гэтага спектакля, і ўжо ў наступным нумары «Гоману» за 29-га, вот проста напярэдадні Новага года, Антон Луцкевіч натхнёна пісаў, што «На Антокалі» гэта сапраўдны цуд, што проба пера пана Аляхновіча проста бясспорна удачная, што ўсе іграюць як мае быць, што самога галоўнага героя знаменита сыграў сам аўтар. Вось і рэжысёр п'есы Аляхновіч, што ён взяў правільны тон і абдуманы, без шаржу правёў сваю ролю ад пачатку да канца, вызваўшы гарачыя оплескі уже сваім самым выхадам на сцэну. Уяўляеце, Аляхновічу нават не трэба было нічога іграць, ён толькі выходзіць на сцэну, а публіка ўжо ў захапленні. Ён быў сапраўдны актор, сапраўдны вялікі актор. У трэцім акце, который разыгрываецца ў рэстаранным садочку, былі 2 вельмі сімпатычныя атракцыі. Вось там танцавалі полькі, танцавалі 4 пары. І гэты танец артысты па жаданні публікі павінны былі танцаваць 2 разы, а пасля яшчэ 2 і яшчэ 2 разы. І доўга ўсе пляскалі. Так што гэта быў сапраўдны фурор, і гэты спектакль сабраў каля сябе не толькі беларусаў, але ізноў жа і палякаў, і габрэяў, і літоўцаў, і ўсіх. Аляхновіч всяму свету паказваў: праязджайце ў Вільню, тут творыцца унікальнае, дзівоснае, яркае, файнае мастацтва. І настрой у нашага героя пасля этого спектакля быў такі ж сонечны, такі ж узнёслы, як у знакамітыя кампазіцыі Афенбаха «Кан-кан».
и завершалась пьеса Аляхновича. Я упэўнены, что там все павінна было завершиться канканам. А ўвогуле ў гэтай п'есе Аляхнович, як тонкі псіхолог, выдатна таксама паказвае, як умее маніпуляваць наіўным хлопцам Язэпам дзяўчына Зоська, якая да гэтага прызнавалася ему ў каханні, але калі даведалася пра іншага чалавека, пажылога такога Радзівіловіча, чыноўніка, які быццам бы чакае спадчыну ў $500 000, дык гэтая Зоська памяняла тактыку. І вось урывачак з гэтай сцэны. Мы зараз са спадарыняй Алены вам прачытаем. Я буду за Язэпа, спадарыня Алена за Зоську. Дык вось Язэп такі падыходзіць нервовы і кажа: «Для мяне маё жыццё ўжо скончылася. Гэта чаму ж? Для мяне нямашака жыцця без вас. О, ужо гатоў самавар, чаму не п'яцё гарбаты? Да што мне гарбаты, гатовы напіцца атруты. Ну, кожны мае свой густ. А вось мне смачней гарбатка. Значыцца што, вы не маеце для мяне нічога? Чаму? Маю. Маю гарбаты і булкі. Да што вось гарбата ды гарбата, я кажу аб іншым. Аб чым? Я думаў, што наша доля будзе інакшай. Я думаў, Ну дык што думаў? А ўсё будзе іначай. Як іначай, панна Зося? Ну што вы граболіце мяне па руцэ? Каханне не выпрасіш ні просьбамі, ні слязьмі. Але ж вы самі казалі, што вы мяне кахалі. Ды гэта былі жарты. Жарты? Значыцца, вы кахаеце гэтага Радзівіловіча? Значыцца, ўсё з-за грошай, за тых няшчасных $500 000? Пана Зоська, я стану на калені, будзем разам, я буду працаваць. І не страшна, што пакуль няма ў мяне грошай, я зараблю, я абавязкова зараблю. Дурань! Дзе няма грошай, там і каханне хутка скончыцца. Ідзі, Язэпка, не дакучай. І сказаўшы гэты афарызм, дзе няма грошай, там і каханне хутка скончыцца, Зоська выходзіць, а бедны Язэп хоча атруціцца, але безумоўна ж ён не атруціцца, таму што гэта на самай справе камедыя. І ў канцы п'есы, калі акажацца, што ў гэтага Радзівіловіча ніякай спадчыны няма, хітрая Зоська ізноў мяняе сваю палітыку, мяняе тактыку, і з такой жа лёгкасцю, як прагнала Язэпа, вяртае яго, і яны пад вясёлую полечку, пад яркі канкан іграюць сваё вяселле. Наступны 17-й год надзвычай плённы і насычаны ў Францішка Аляхновіча, і як у драматурга, як у рэжысёра, як у актора. Яго мара спраўджваецца, і ён становіцца сапраўдным каралём віленскага беларускага прафесійнага тэатра. І зараз пад музыку Антоніо Сальеры мы самі сябе адчуем такімі каралямі. Антоніо Сальеры, канцэрт для фартэпіяна. Аляхнович піша адну за адной п'есы. Штотыдзень адбываюцца яркія кабарэтныя паказы. Штомесяц не меней яркія спектаклі паводле драматургіі нашага героя. Творчае крэда Францішка Аляхновича – гэта не паўтарацца, радаваць публіку новымі жанрамі і адраджаць забытыя жанры. Напрыклад, 18 лютага 17 года ён ставіць ідылію на вёсцы. Чаму ідылію? А таму, што Аляхнович хацеў, каб гэты сцэнічны жанр 19 стагоддзя, вядомы яшчэ з часоў Дуніна Марцінкевіча, ізноў адрадзіўся. У красавіку 17-го ён піша першую прафесійную беларускую дзіцячую сцэнічную казку «У лясным гушчары», якую затым паставіў у сапраўдным лесе. Летам з дзецьмі летняга лагера «Чорны бор», які знаходзіўся пад Вільняй.
у тым жа красавіку стварае першую ў нашай драматургіі гістарычную трагедыю «Бутрым Няміра» пра напаўзвар'яцелага баярына, які шмат пазнішчаў сваіх падданых, і бліжэй да смерці прывіды забітых пачынаюць з'яўляцца перад ім. Гэты спектакль, гэтую п'есу ён пісаў, слухаючы рэквіем Моцарта. Прачытаем зараз сцэну, у якой Бутрым Няміра просіць у старца Ахрэма дапамогі і расказвае страшныя эпізоды са свайго жыцця. Я буду за Бутрыма, спадарня Алена за Ахрэма. Вось паслухайце. Бутрым доўга глядзіць на Ахрэма і гаворыць: «Кажуць, што вядомы табе розныя чары. Хто ты, чараўнік?» У лесе жыву, малюся, крыўды людзям ніякай не раблю. Казалі людзі, што ўласць ты некую дзіўную маеш над душамі людскімі. Кажуць, што і мрэцы слухаюць твайго прыказу, ці гэта праўда? Душам людскім ахвотна помач я нясу. Дык вось ратуй мяне, калі ласка. Прайшло з тае пары ўжо шмат гадоў. Было тут у мяне многа гасцей, між імі быў малады баярчыц Стаўра Рамашковіч. Я чуў, што ў думе маім нешта благое дзеецца, чуда яшчэ не меў ніякай пэўнасці. І вось была маёвая ночка. Госці адны сушылі чары, іншыя слухалі жальбы на скрыпцы скрыпача майго, а другія моладзь пры свеце смалістых лучніц пайшлі ў скокі. Абышоў усе пакоі, ды нідзе не знайшоў мае жонкі, краснай пані Мары, і маладога баярчыца не знайшоў Стаўра Рамашковіча. Ды слугі верныя сказалі ўсё. Пайшоў я ў садочак. Вось там, што за акном, і вось там пад яблыняй знайшоў. Моўчкі я спыніўся, клікнуў стральцоў сваіх, паклікаў скрыпача свайго. Узяў за гарок скрыпку, крануў рукой і сарваў. Крануў другую і сарваў гэтую струну, і гэтак да апошняй. «Кепскія струны ў цябе», сказаў я, «а я хачу сягоння музыкі ёмкай, гучнай. Эй, мае верныя стральцы-патужнікі, а вазьміце вось гэтага падсуседзіча майго Рамашковіча за белыя плечы і перарабіце да банкету струн. А ты, краса пані, жана моя, сядай побач са мною залатое крэсла, і пакуль слугі мае зматаюць матэрыял на струны, будзеш піць са мною, спраўляючы трызну па гладкім баярчыцу». Стрэлкі прыняліся за крывавую справу. Павалілі баярчыца на зямлю, распаролі жывот, і пасля, водзячы каля яблыні, пад каторай паўгадзіны назад ён сядзеў з маёй жонкай, краснай пані Марай, наматывалі на пень струны. Хутка ўсё было гатова. Музыка зайграў вясёлую песню, але песні ты не чула ўжо красна пані Мара. Сэрца не вытрымала мужоўскага банкетнага пачастунку і разарвалася. І я да ўсходу сонца трызнаваў над маладымі нябожчыкамі, слухаючы плач скрыпкі ды заліваючы сумленне віном. І вось міналі гады за гадамі, за імі надышла адзінокая панурая старасць, і штораз часцей стала да мяне падыходзіць развага і боязнь суда Божага. І ў адзін гэткі момант, вось таксама была маёвая летняя ночка, я дастаў з паліцы дзедаўскай рукой на пергаменце глаголіцкімі літарамі пісаны псалтыр і чытаў яго, праліваючы слёзы, адбіваючы паклоны. І ажна вось прыйшла яна. І з той пары штоноч прыходзіць да мяне, не кажучы нічога, і толькі так от сумна глядзіць, а затым чэзне. Яна мсціць за смерць баярчыца Рамашковіча, за сваю смерць таксама мсціць. Вялікія грахі твае, нявольнічы Божы, але міласердзе Божае веліко і мудры помыслы яго. Так што ж мне рабіць? Вазьмі за ўсё сваё багацце
Ды пабудуй святыню Богу. Няхай ад усёй маёнтасці тваёй астанецца табе ўсяго гэтулькі грошай, колькі патрэбна, каб зрабіць сасновую труну. А калі будуць высвячаць тваю святыню, пастаў сваю труну за алтаром і ляжы ў ёй. І ляжы ў труне да канца абраду святога і мшы Божай. Можа, Бог пашле табе злітаванне сваё, пашле табе ратунак. Ахрэ выходзіць паўза, бутрым непрытомна. Збудаваць святыню Богу, легчы ў сасновую труну за алтаром, так да канца імшы Божай. Мо Бог пашле мне злітаванне сваё, велікі грахі мае. Божа, міласцю будь мне грэшнаму, Божа, міласцю будь мне грэшнаму, міласці будь мне грэшнаму. З'яўлялася Мара. І ты зноў прыйшла, як і штодзень. Чаго ж ты хочаш ад мяне? Проч ідзі, проч, я касцёл мураваны збудую, я лягу ў труну, чо ты хочаш, за што ты помсціш? Цяжка мне жылося ў панурах тваіх харомах. І яго, Стаўру Рамашковіча, я ўчыніла павернікам дум сваіх і журбот. Раз у ноч маёвую асабліва востры жаль разабраў мяне на маю беспрытульную долю. І я ў садку стоячу, сукланіўшыся на плячо баярчыца Стаўры, горка заплакала. У гэты момант увайшоў ты. Што далей, ці памятаеш? Чаго ж табе трэба? Скарыся. Божа, міласцю будь мне грэшнаму. Скарыся. Божа. Скарыся. Не магу, і цяпер я табе не дарую. Другі раз сам сваімі пуластымі рукамі забіў бы. Я ненавіжу ўсімі сіламі сваёй душы, ненавіжу, бо, Мара, я страшэнна, як ашалеўшы, я любіў цябе, а ты мне здрадзіла з гэтым баярчыцам. Я не дарую ў гадзіну сканання свайго, праклятыя. Будь проклят ты. Блізк маланкі, пярун, цемень, бутрым мне міра падае. Гэтым завяршаецца п'еса. І менавіта гэтую п'есу бярэ з сабою Францішак Аляхновіч, калі летам 18-го года нелегальна перабіраецца праз мяжу і трапляе ў Менск, дзе акурат месціўся ўрад Беларускай Народнай Рэспублікі і дзе ўжо быў дзяржаўны тэатр. Менавіта там адбылася прэм'ера бутрымання міры, дзе Аляхновічак пісалі выдатна сыграў галоўную ролю гэтага баярына. З таго часу наш герой становіцца каралём ужо менскай сцэны. А пра далейшыя прыгоды Францішка Аляхновіча ў Менску, пра тое, чаму раскалоўся тэатр, у якім ён служыў, з якімі радасцямі і злабедамі ён сутыкнуўся ў гэты перыяд, і аб чым так моцна шкадаваў у самым пачатку 1927 года, вы даведаецеся ў наступны чацвер. Да сустрэчы! Для вас працавалі я, Васіль Дранько-Майсюк, Алена Баярова, файны ругука рэжысэр Павал. Бывайте здоровы, живите богато! Для вас спяваюць песняры! Бывайте здоровы, живите богато, а мы отъезжаем до дому, до хаты.